Дануты Бічэй, вёска Біскупцы. Каб у стосе духмяным выспацца, я паеду ў рожныя Біскупцы. Пад страху дзярух, дываноў, на прастору жытнёвых палёў. Буду ехаць бітым гасцінцам, выйдзе з бору сасна пакланіцца, нават бусел з дужага дубу прывітае, раскрыўшы дзюбу. А ў матулі стол не пустуе, чым багата, тым пачастуе. Пірагом, верашчакаю, сырам, ды смятанай, ды позіркам шчырым. Не спачыўшы, выбегу з хаты, новай песняй сагрэю дзяўчаты, добрым гукам, зварушлівым слоўцам сустракаюць аднавяскоўцы. Тут мне ўсё наваколле спяецца смехам зор і рамонкаў з лугоў. Нёман тут не цячэ, здаецца, а танцуе паміж берагоў. Якуб Колас, урывак з паэмы «Сымон Музыка». Быў якраз пачатак мая. Ну і была тады вясна. Ось такая, што бывае, можа, ў сотні лет адна. Было ў меру і ў пору, дожджык пройдзе, зноў цяпло. Травы, краскі гнала ў гору, на прастору, на святло. Выйдзеш з хаты на дасвеце, так і піў бы дух зямлі. І раслі, здаецца, дзеці, каб іх кінуць на раллі. А дзянёчак як настане, тая ранечка вясны. Кропля роскі на каштане, блеск запальвае дзіўны. У ёй зорчын смех блукае, і вясёлкі ў ёй дрыжаць. Лес радасцю гукае, шчасцем вее сенажаць. А вакол так ціха, гожа, а паслухаеш, чутно, як расце трава і збожжа, нівак свежае руно. І з зямлі празрыстым парам к небу ўзносіцца туман, як малітва сонцу хмарам, і дрыжыць, гарыць пажарам скат узгоркаў і курган.